Вітаю ў эфіры навіны на Белсаце і каротка пра галоўнае на раніцу 8 траўня. Камітэт дзяржкантролю правярае наяўнасць беларускай бульбы ў крамах. Правяранні праводзяць па ўсёй краіне з залучэннем мясцовых органаў улады. Акрамя наяўнасці прадукту правераць і цэны. У прэсавай службе ведомства заявілі, што ў выпадку, калі парушэнні знойдуць, КДК можа нават прыпыніць дзейнасць гандлёвага аб'екту. Паведамляць пра адсутнасць бульбы ў крамах і неадпаведную цану прапануюць і грамадзянам на гарачую лінію КДК або ў чат-бот каналу ў тэлеграме. Былая палітзняволеная Данута Перадня эвакуяваная ў Польшчу. Пра гэта паведаміў кіраўнік байсолу Андрэй Стрыжак. Цяпер фонд адкрыў збор для падтрымання рэпрэсаванай дзяўчыны. 28 лютага 2022 года 20гадовую студэнтку-выдатніцу Магілёўскага дзяржуніверсітэту імя Куляшова арыштавалі за перапост з крытыкай Пуціна да Лукашэнкі за вайну супраць Украіны. КДБ дадаў Дануту Перадню ў спіс тэрарыстаў, а суддзя Алена Картавенка адправіла дзяўчыну на 6,5 гадоў у калонію. Пасля 3 гадоў зняволення Дануту Перадню выпусцілі паводле так званага памілавання. Спасылку на збор можна знайсці на сайце baysol.org. Сцэны, як з фільмаў жахаў. Нападнік з сякерай атакаваў людзей у Варшаўскім універсітэце, адсек галаву вартаўніцы і цяжка параніў ахоўніка. Вядома, што злачынец – гэта 22гадовы студэнт юрыдычнага факультэту, грамадзянін Польшчы. Матывы нападніка незразумелыя. Сёння ў Варшаўскім універсітэце абвешчаная жалоба. Свае словы спачування родным ахвяры скіраваў прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда. Цалкам справядліва, што ў расійскім небе гэтак жа неспакойна, як ва ўкраінскім. Гэтак адрэагаваў Владзімір Зеленскі на паралізаваную працу маскоўскага аэрапорту, куды прыбывалі замежныя дэлегацыі на парад перамогі. Таксама некалькі расійскіх авіякампаніяў адмянілі дзясяткі рэйсаў праз атаку ударных дронаў па тэрыторыі Расіі 7 траўня. У той жа дзень фактычна ва ўсёй Украіне гучала паветраная трывога. Таксама Зеленскі заявіў, што прапанова спыніць агонь на 30 сотняў застаецца ў сіле. Украіна мяркуе, што гэтая ініцыятыва можа даць шанец дыпламатыі. Папу пакуль не абралі. У Ватыкане чорны дым. Напярэдадні ў Сікстынскай капэле распачаўся канклаў, на які сабраліся 133 кардыналы з усяго свету. За вынікам першага галасавання на плошчы Святога Пятра сачылі дзясяткі тысячаў чалавек. Кардыналы маюць абраць 267-га папу. Іерархі не пакінуць Ватыкану, аж пакуль не вызначыцца, хто будзе новым пантыфікам. Прадугледжана, што ў Сікстынскай капэле можа адбывацца да 4 галасаванняў на дзень. Пры гэтым бюлетэні будуць спальваць не больш як 2 разы ў дзень. Новыя падрабязнасці пра знікненне Анжэлікі Мельнікавай могуць з'явіцца ўжо неўзабаве. Пра гэта ў эфіры студыі Белсат заявіў Цімур Алеўскі, суаўтар артыкулу, апублікаванага ў польскім выданні «Палітыка». Паводле расследавання спікерка каардынацыйнай рады вылецела з Лондану на Шры-Ланку, дзе адпачывала ў кампаніі мужчыны з Беларусі. З вострава Мельнікаву маглі вывезці ў Расію і Беларусь. Тут нет никаких натяжек. И эти факты не противоречат ничему, что вы узнаете после того, что дальше, во время следующих публикаций. А во-вторых, есть большой вопрос, который мы поставили в этой статье, очень важный. Я считаю, что он был ради этого вопроса, в том числе эта статья была опубликована. Это действия польских спецслужб, которые, как мне кажется, могли бы нашему сегодняшнему эфиру узнать больше, чем они публично заявили. И мне кажется, что публикация эта могла бы их подтолкнуть к тому, чтобы рассказать польскому и белорусскому сообществу в Польше побольше. Вызначыўся апошні ўдзельнік фінальнага матчу футбольнай лігі чэмпіёнаў. Другі раз у сваёй гісторыі такое права заваяваў французскі клуб Пари Сен-Жермен. У паўфінале галоўнага клубнага турніру Еўропы ПСЖ стаўся мацнейшым за англійскі Арсенал. Абедзве сустрэчы завяршыліся перамогамі парыжанаў. Такім чынам, у фінале ПСЖ далучыўся да міланскага Інтэру, які паводле сумы 2 сустрэчаў абышоў Барселону. Фінал адбудзецца 31 траўня ў Мюнхене на стадыёне Альянс-Арена. Захвочваю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, калі для вас гэта бяспечна. А таксама далучацца да праграмы «Аб'ектыў» о 19 гадзіне. Я ж на гэтым з вами развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.